Скандалы, интриги, расследования на самом початку 24 года. Двойник ці тройник Путина, оказывается, беларус. Россия плануе наступ на Литву з беларускай тэрыторыі руками беларусаў. Давайте абмяркуем рэчы, якія на першы погляд падаюцца сенсацыйнымі. Гэта рацыя. З вами Евген Волошин и Катерина Ткашенко. Прывітанне. Рацыя. Катерина, ведаеш, ёсць такі Валерый Салавей у России? Ну так. Ну, ці то доктар навук, у яго ёсць шоу там у Ютьюбе. Той, што казаў, што памёр Пуцін і ў лядоўні ляжыць на Валдаі. Новая інфармацыя, што двойник Пуціна, які вот сёння паказваецца ўсім, віншаваў з Новым годам расейцаў, гэта, аказваецца, хто б ты думала, беларус Евгений Васильевич, нейкі там цясляр 4-го разрада. Твой цёзка, прыгожае, дарэчы, імя. Этого человека, двойника Путина, зовут Евгений Васильевич. Он родом из Беларуси. Родом из Беларуси. Евгений Васильевич. Да, плотник 4-го разряда. Чистая правда. Ну и доктор Салавей, слухай, ну реально ён там доктор навук, там нейкія навуковыя ступені, параўнаў навагоднія віншаванні Пуціна у канцы 21-го года, і вось гэта апошняе, што ён расейцаў віншаваў, ну выставіў у тэлеграме гэтае параўнанне. Уважаемые граждане России, дорогие друзья, заканчивается 2021 год. Уважаемые граждане России, дорогие друзья, мы провожаем 2023 год. Кацярына, ну выглядае, што сапраўды розныя людзі, асабліва калі 3 разы паглядзець і хацець верыць у версію, што вот розныя гэта Пуціны. Але ж які ж ён беларус? Ні табе дзекання, ні табе цэкання, ну і пры гэтым штучна явна не вымавіць. Ісконно рускі чалавек. І ў мяне такое ўражанне няма з гэтай крайняй палатальнасці у гуку. Слухай, ну от тэарэтычна, вот Евгений Васильевич з Беларусі. Ганарышся? Нет. Слухайце, ну вельмі шмат было увогуле у Беларусі нарадзінцаў Беларусі, якія сёння на высокіх пасадах у Расіі, і ну толку мала Беларусі ад гэтых людзей, толькі шкода. Напрыклад, такі ёсць генерал-палкоўнік Шпак, там ледзьве не бонза нумар 1 быў у войску расійскім, там пуцініст зацяты. Сёння памочнік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Расіі. Хто там яшчэ? Ну, Мазепін Уралкалі. Вось калі ласка, кажуць, меў дачыненне да закалота ў 20-м годзе. Ну, яму ўдалося, паглядзі, падціснуў Белкалій. Гэта Белкалій знаходзіцца пад санкцыямі, а Уралкалій вайну распачалі, знішчальнай вайной. Расія пайшла не пад санкцыямі. От землячок, а? Далей, Чубайс. Ёсць нават такая прымаўка, што ды ён такі ж беларус, як Чубайс беларус, так? З Барысава, ну, вот таксама ж абсалютна чужы для Беларусі чалавек. Ну, пабег у Ізраіль, а не ў Беларусь, калі пачалася вайна. Ну, ёсць яшчэ Мішкоў, там нарадзінец Брэста, ёсць такі гандбольны клуб БГК імя Мяшкова, той, што Бабарыку падгаварыў на выбары высоўвацца, так, землячок. Потым 2 гады ў Беларусі не з'яўляўся, у выніку прыехаў, там ні замілі, ні пасадзілі. Ну, Мішкова это вось таксама. Ну, які сэнс? Вот бонза ў Газпроме і Беларусь не баліць этым усім людзям, і праўда, няма чым ганарыцца. Слухай, ну у мяне такое пытанне. Для чаго другі акт этой камедыі? Спачатку Пуцін у лядоўні, цяпер ужо вот двойник з'явіўся. Для чаго это робіцца? Ну, я просто нагадаю, што Салавей жыве ў краіне, дзе за так званыя фейкі пра расійскую армію даюць тэрміны больш, чым за забойства. І тое, калі Салавей казаў пра Пуціна ў лядоўні, гэта можна трактаваць як дыверсію, як падрыў стабільнасці ў краіне, але яму нічога не было. І ў Маскве сядзіць. І сядзіць у Маскве. Значыць, ён дзейнічае па загаду Крэмля. А для чаго? Для чаго это робіцца? Ну, напрыклад, прамацаць настрой, якія ёсць у рэгіёнах, выявіць нелаяльных людзей в кіраўніцтве якога-нибудь там перскага краю. А ўвогуле это такая тактыка спецслужбаў, грамадскую думку зацягваць у глыбокія воды, каб не маглі разабрацца, так? Для чаго это робіцца? Я думаю, што у Пуціна сапраўды мы не можам быць упэўненыя, што это Пуцін жывы. Альбо ж думаю, што ў яго вялікія праблемы. І для таго, каб это не стала шокам, не стала дэстабілізуючым фактарам, пачалі яны з мулькі, што вось ён памёр, потым ха-ха, не памёр. Зараз, ой, двойнікі, вось канкрэтны чалавек там з Беларусі, Евгений Васильевич, каб потым рагаталі вот з гэтай інфармацыі, каб прызвычаіліся да гэтага. І ў выпадку нейкай дэстабілізацыі
калі з Пуціным там нешта здарыцца, каб это все ўспрымалі, ну это ж нармальная сітуацыя, там 4 Пуціны, што з ім там, ай, надакучыла, прыелася эта тэма. Это спецслужбістская тактыка, і это сведчыць, што там з гэтым Пуціным, што в этих расійскіх элітах сапраўды не ўсё ў парадку. Я думаю, што это добрая для нас навіна ў цэлым. На мінулым тыдні мы абмяркоўвалі імавернасць рэальнай вайны, баявых дзеянняў на тэрыторыі Беларусі. Я баяўся пра гэта ўвогуле абмяркоўваць, гаварыць, баяўся проста так, напалохаць Я людзей. памятаю. Але было інтэрв'ю з аналітыкам Сергеем Бульбам, і Бульба апісаў сітуацыю, так, з якой я абсалютна згодны, у прынцыпе, я гэтыя наратывы выказваў у рознай форме, пра тое, што ў Беларусі склалася сітуацыя двоеўладдзя. Сям'я Лукашэнкаў не кантралюе Беларусь у поўнай меры. Ёсць вельмі сур'ёзныя абсалютна прарасійскія такія сталінісцкія канкурэнты, групіроўка Карпенкова-Вальфовіча. І для чаго вось гэтыя новыя часці спецназа? Яны ж маюць поўную інфармацыю пра каліноўцаў, то, што каліноўцы ў Беларусь зойдуць, это немагчымы варыянт сцэнар. Ты згодная на сённяшні момант? Наконт Немагчыма. каліноўцаў? Так. Ну, на сённяшні момант не. Немагчымы. Навошта гэтыя часці спецназа? Пры тым, што там ужо сотні і сотні вагнераўцаў з баявым досведам, там ім выдаюць пашпарты беларускія, была інфармацыя. І іх рыхтуюць як штурмавікоў. Для чаго? Абараняцца ад кагосьці. І Бульба сказаў лагічную рэч, што Расія зацікаўленая стварыць канфлікт па лініі Беларусь-Літва, то бок, каб гэтыя падраздзяленні напалі на Літву, ну нібыта не расейцы, а нібыта вот беларусы напалі на Літву, каб прамацаць баяздольнасць НАТО. Што прыляціць у адказ? Калі прыляціць моцна, то не па Маскве, а па Беларусі, ну увогуле сур'ёзная рызыка, што тады у Беларусі распачнецца вайна. Што ты думаеш, Кацярына, пра такую імавернасць? Ну, я на гэтым тыдні размаўляла з украінскім вайсковым экспертам Сергеем Грабскім. Аўтарытэтны чалавек, між іншым, які сёння заангажаваны ў вайсковыя працэсы. І ён не выключае такі сцэнар. Только адна рэмарка яго. Неважна, будуць гэта беларусы ці расейцы. Кіраваць гэтым будзе працэсам Крэмль. Ну, кіраваць, канешне, будзе Крэмль гэтымі працэсамі, но яны зробяць беларускімі рукамі. І, павер мне, па Маскве біць не будуць, а удар будзе па Беларусі, і это можа быць знішчальны удар. Вось гэтая беларуская стабільнасць, астравок стабільнасці, а трэба прызнаць, што калі вось так забыцца на праблему з палітвязнямі, вось эканоміка утрымалі, дыверсіфікавалі эканоміку, утрымалі сітуацыю, таленавітыя менеджеры. Ну, астравок стабільнасці ў вайсковым сэнсе, у эканамічным, можа все абернуцца катастрофай у любы момант. І я думаю, што да найгоршых сцэнароў трэба рыхтавацца, а не казаць, што вы тут вярзеце такое. Ну, я думаю, што ў еўрапейскіх краінах гэта ўжо разумеюць. І сённяшнія, ну, скажем, сённяшнія настроі, якія пануюць у той же самай Польшы, калі Сікорскі кажа, што з Пуцінам трэба размаўляць на ягонай мове сілы, і трэба даць ракеты Украіне, то гэта паказвае, што в Европе уже есть разумение. МЗС Франции не стал осуждать обстрелы Белгорода. Значится, змяняецца стаўленне да Украіны. Калі ўпадзе Украіна, па-першае, это Беларусі, это катастрофа, это все, Беларусь поле боя, калі не выстаіць Украіна, но яны падбяруцца ўжо блізка да Польшы. Тут ж, да што там Польша? Тут Нямецчына ўжо Шольц, ужо там збіраючыся сыходзіць, заявіў, што все, трэба рыхтавацца да вайны. Дзе Берлін, а дзе тая ж Вільня, так? Ад беларускіх межаў. Наўпрост ужо будзе вельмі сур'ёзны пералом у гэтым годзе, будуць вельмі цікавыя падзеі. Кацярына, ну я хашу пра літоўцаў, пра нашых братоў з Літоўскай рэспублікі спытацца ў цябе. Так, вот іхныя паводзіны, што масава пазбаўляюць там альбо не даюць віды на жыхарства, у тым ліку палітычным уцекачам. Што там сітуацыя з лістапада 22 года па лістапад 23 была там пад 1700 відаў на жыхарства, там штосьці было анулявана. Але пераважна тым, хто напісаў, што Крым расійскі. Няма такіх звестак, таму што, напрыклад, там знакаміты літоўскі акцёр, Будзёнас, я забываю прозвішча, Багдонас, зорка нейкая суперская, там кіно літоўска, там жонка беларуска, ў Беларусь вымушаная была паехаць. Не змаглі працягнуць від на жыхарства.
Политутекашини, которые утек, значит, от вязницы с Беларуси, там хотели назад отправлять, там утекают у Польшу. Валер Ковалевский з Аб'яднанага пераходнага камітэта кабінета, прабачце, вымушаны быў у Варшаву пераехаць, дыпламатычна кажа, ну там працаваць зручней, ну мы ж разумеем, так, у чым могуць быць праблемы. Такое стаўленне літоўцаў да беларусаў нармальным лічыш? Ну, я все-таки думаю, что трэба кожны выпадак узважыць асобна. Я думаю, что Літва вельмі баіцца шпіёнаў, якія знаходзяцца на яе тэрыторыі. Да што тут ужо? Давай раскажам гісторыю. Прыкладна год таму мы здымалі ў Вільні якраз такі ток-шоу «План Б». Праграма тады выйшла на пік, там 86 тысячаў праглядаў набірала, а бывала 200, тренды Беларусі. І вось пасля адных здымкаў у нашай машыне адкруцілі балты ў колах. І Да, мы я рванулі памятаю. ў іншы горад. Прытым ездзілі мы па шашы, дзе пастаянны поток фураў. Карацей, нейкім цудам да канца не павыпадалі гэтыя балты. Відаць, разлічвалі, на палову адкруцілі, што это выпадзе. Вот такая вось была дыверсія. Дзякуй Богу, што мы даехалі да месца прызначэння нейкім цудам, потым хапаліся там у шынамантажах там за галаву і гэтак далей, таму што, кажуць, павінны былі ўсё адкруціцца, вы загінуць проста маглі элементарна. Ну вось, бачыце, ёсць агентура, куча шпіёнаў у памежных гарадах, асабліва суседніх краінаў з Беларусю. Рацыя. Споўнілася 3 гады, як у закладніках рэжыму у вязніцы знаходзіцца Паліна Шарэнда Панасюк, мужная беларуская жанчына, маці 2 дзяцей. Я, калі успамінаю пра палітвязняў перад сном, то я ноч не магу заснуць. Евгений, дазволю себе такі лірычную можна встаўку. Я вельмі добра памятаю, калі паўстаў Майдан 2013 года в Украіне, в калядныя дні у Ватикане была молитва за Украину, и Папа Римский выпустил белого голубка. И есть видео, где просто чорны коршун схапил его и разорвал. Калі гэта было? Гэта было яшчэ до тых самых падзеяў до Небёснай сотні. І потым, калі здарылася Небёсная сотня, здарылася акупацыя Крыма, вайна на Донбасе, здавалася, што ўжо горш не будзе. Што горш не будзе, што гэтае вот такое знаменне, і яно здзейснілася, да, што вось. А час паказаў, што можа быць горш і горш. І памятаю я, што калі не зарэгістравалі, дакладней, калі Бабарыкам неслі подпісы за Бабарыку у цэнтр выбаркам, хтосьці з журналістаў, з нашых калег сфотаграфаваў, як адкульсьці з неба упал пацук і валяўся прямо на гэтай на плошчы Незалежнасці чорны пацук. І вось я ніколі не схільна да всякіх такіх містычных рэчаў, но гэта алегорыя, і яна падказвае, што баюсь, што яшчэ чорныя часы наперадзе, як і для Украіны, так і для Беларусі. Таму ніякіх падставаў лічыць, што вось рэпрэсія спыніцца, што палітвязні, з якіх проста сэрца крыві абліваецца, выйдуць на свабоду ў гэтым годзе, пакуль што няма. Кацярына, ты бачыла новае знаменне? Гарэў экран чорным колерам і запаліўся, і все памяняецца. Спадарства, я разумею, што часы негатыўныя, што все такі вось негатыўны прадказальны песімізм. Но я веру, што ў найбліжэйшыя месяцы я сеяў гэтыя наратывы. Гэта знайшло водгуку ў сэрцах чытачоў. Яны хочуць, яны бомбяць Украіну, яны хочуць заразіць вірусам гэтага песімізма. Маральны настрой вельмі важная рэч, часам ключавая рэч. Столькі ёсць фактараў, якія могуць перакуліць сітуацыю з галавы на ногі. Гэта выбары ў Расіі, час для дэстабілізацыі. Калі змовіліся з ЗША, з Кітаем, памяняць это эліты, таму што это невыгадна ні тым, ні гэтым, это можа здарыцца. Выбары ў Злучаных Штатах Амерыкі, што вот няма толку ад дэмакратаў, шчыра кажучы. Можа быць, там нешта памяняецца. Это лістапад 24 года, здаецца, тыя выбары. Прыйдзе радыкальны Трамп, і ён ужо паказваў нам прыклады, як нешта можа мяняцца.
Ды атакамцы даставяць ва ўкраіну будзе гэта самалёты, іншую нейкую такую суперзброю сучасную. Все можа перакуліцца. Розныя кшталту чорныя лебедзі. Таму я якраз такі адчуваю, што ў 24 годзе нас вялікія сюрпрызы будуць чакаць. Самае горшае яно мінулася. Такія вось мае адчуванні. Ну, вельмі добра, што ты аптыміст больш за мяне. Я думаю, што все у адчуваннях, у надзеі людзей все можа змяніцца за адзін дзень, але да гэтага да ўсяго трэба рыхтавацца. Мы будзем паведамляць вам пра усе магчымыя сігналы, якія будуць сведчыць пра магчымыя перамены. Будзем максімальна аб'ектыўна апісваць працэсы. Таксама размаўляць пра варыянты Б. Як можа павярнуцца сітуацыя, так? Таму што такая гісторыя здараюцца не заўжды, падзеі здараюцца стандартна і прадказальна. Гісторыя складаецца з яркіх нестандартных падзеяў, якія ніхто не чакаў. Мы будзем шчыра дзяліцца з вамі, шчыра дзяліцца меркаваннямі наконт гэтага ўсяго. Гэта была рацыя. З вамі былі Евген Волошин і Кацярына Ткаченка. А я, ў сваю чаргу, заохочваю вас быць больш актыўнымі ў каментарах, выказваць свае меркаванні і пісаць, што бы вы хацелі пачуць ад нас. Рацыя.